Але табе спачатку трэба атрымаць прэмію Алека. Бярэш квіток на цягнік, купе на аднаго, 2 дні і 2 ночі, краявіды, музы, начныя сатурналіі, засады на горных дарогах. Так ездзіў Алека. Ты адзін у купе, адзін у вагоне, магчыма, ў цэлым цягніку, так і мусяць ездзіць лаўрэаты. Плюс 2 маскоўскія праваднікі. Саша спіць, як медведь у мярлозе, Гена читае «Остров Крым». Ты читаешь айчынныя газеты за тыдзень. Смеццевый контейнер працуе бездакорна. Электронное табло таксама не подводит. За бортом неизменно минус 51, на борте плюс 70, час 12:40. Магчыма, час правильно. У цягніках час ідзе іначай, разганяецца на перагонах, спатыкаецца на станцыях, хаваецца за валізкамі, паварочвае назад, прыводзіць успаміны. У дзяцінстве ты безразважна гуляўся з часам. Загадваў спыніцца, бегчы в адваротны бок, лавіў час у прыгрышчы, мыў часам твар, рызыкаваў, што час пакрыўдзіцца, дзесяцігоддзі прамільгнуць днямі, быў хлопчыкам, а ўжо дзядуля. Або наогул надмагільны помнік. Час шкадаваў цябе, яшчэ толькі 12:40. Час падзвоньвае лыжачкаю пустой склянцы. Няўжо час памятае мелодыю «8 Days a Week». Яны ж так рэдка гралі яе. Ленону чамусьці не падабалася, называў яе вашывай. Вядома, глупства. Калі Ленон граў апошні раз, табе было 27. Маці спытала, чаму ты плачаш. Маці не хацела, каб ты стаў пісьменнікам. Гэта ўжо іншая гісторыя. Ідзеш да правадніка Гены па кіпень. На століку ў Гены твае газеты са сметніцы. Гена, я потрясен. Я думал, вы против Баски, а вы против России и Путина. Ты. Теперь не дадите мне кипятка? Гена, кипятка дам. В Украине война. Московский тягник, блытые следы. Идя на Варшаву, Братиславу, Будапешт, Белград, можно сустреть самого себе, або выйти в Братиславском музее годинников. Некалі в этом музее тебе заманулася стать годинником, ісці, спазняться, спешаться, ремонтоваться, ісці, пакуль не скончится гарантийный квиток, стать досконалой часткой пясочного годинника с суседней витрины, куды только не завядзе мензурка твоей цыганской крови. Засынаешь на сербской мяжы, тебе снятся горы и зорки, что вышэй, напэўна, анёлы и анёліцы. Цікава, якія у іх стасункі паміж сабой, а таксама з русалкамі. Зімовая ноч доўгая, асабліва на Балканах. Табе сняцца сны пра дзіцячыя сны. Тады сны ўваходзілі ў спальню, на высокіх мяккіх лапах, схіляліся над ложкам, цалавалі цябе ў лоб, у дрыготкія павекі, у вузкія прыцэлкі, у пальчыкі на нагах, калі пальчыкі вызіралі з-пад коўдры. Калі памрэш, ты хацеў бы стаць дзіцячым сном.